Даражэнькія мае сябры беларусы, і не толькі беларусы. Я Андрэй Гнёт, журналіст, рэжысёр і палітычны актывіст. 7 страшных месяцаў і 6 доўгіх дзён я знаходзіўся ў цэнтральнай турме Белграда па палітычных матывах. І зараз? Не, я не на свабодзе. Адскія краты змянілі для мяне хатнім арыштам. Але гэта як рай. Я хачу выказаць вялікі чалавечы дзякуй усім тым, хто змагаўся за маё жыццё. Асабіста Пал Палыч Латушка, Юля Гарачая, увесь НАУ, дэмакратычныя штабы, актывісты, юрысты, простыя людзі і простыя прэзідэнты. Але мы зрабілі паўкроку. Сербскі суд усё яшчэ думае, экстрадыраваць мяне ці не, забіць мяне ці пакінуць у жывых. У гэтым страшным серыяле пачаўся другі сезон. І бойка за мяне будзе яшчэ больш жорсткая і бескампрамісная. Але я не баюся, таму што не здамуся вы, не здамуся і я. Усё толькі пачынаецца. Жыве Беларусь!